Прывітанне, гэта Пет Павлаў. Я праграме Міністэрства сепультуры даў вялікае інтэрв'ю пра НРМ. І мне сказаў Саша Чернуха, што яшчэ Лявон Вольскі даў такое ж самае вялікае інтэрв'ю. Вы, напэўна, вось сёння ці заўтра яго ўбачыце. Але калі я сказаў, што я б хацеў, каб выказаўся на гэты конт яшчэ і Алесіс, да якога можна проста спакойна патэлефанаваць, Міністэрства сепультуры сказала, што ў іх няма фізычна магчымасцяў тэхнічных, сродкаў, монтажёраў, здымкаў. А ў нас такія магчымасці ёсць, таму што ўсё ж такі мы папулярны рок-гурт, у нас ёсць і фінансаванне, вашае, дарэчы, фінансаванне, і у нас ёсць жаданне. Таму я прыехаў у Познань да Алесіса, і вось гэта інтэрв'ю вы можете разглядаць як проста трэцюю частку в нашай размове пра НРМ.